Вітаю, шановне гаспадарства, у эфіры навіны дня. Анастасія Русецкая. Запрашаю. У Беларусі працягваюць ліквідаваць наступствы урагану, які нарабіў бяды ў мінулыя выходныя. Улады рапартуюць пра аднаўленне электразабеспячэння ў Магілёўскай вобласці. У Гомельскай вобласці работы трываюць. На Гомельшчыне аб'явілі надзвычайную сітуацыю. Міністэрства абароны скіравала на дапамогу больш за 100 вайскоўцаў. Іх задзеялі найперш у Мазырскім раёне, а таксама ў Лельчыцах. Між тым мазырцы зняпраўдзілі ўчорашняе паведамленне чыноўніка МНС пра аднаўленне водазабеспячэння ў горадзе. Што ж да кампенсацыі пацярпелым, то паводле Міністэрства працы атрымаюць аднаразовую дапамогу тыя, чый даход за месяц складае не больш за 628 рублёў. Літва з 18 ліпеня перастане прапускаць легкавыя аўтамабілі з беларускімі нумарамі. Тыя, хто прыехаў у краіну на аўтах, зарэгістраваных у Беларусі, мусяць альбо выехаць, альбо цягам паўгода перарэгістраваць транспарт. За парушэнне прадугледжваюць штраф і канфіскацыю аўтамабіля. Аднак ёсць выключэнне. Паводле літаўскай мытні, да 16 жніўня сёлета ў Літву з Беларусі змогуць заехаць легкавікі з беларускай рэгістрацыяй, калі яны не прызначаныя для продажу і належаць грамадзянам Беларусі з дзейнай візай або відам на жыхарства ў Літве. Пры гэтым кіраваць аўтам мусіць яго ўласнік. З учора забарона на заезд аўтаў з беларускімі нумарамі дзеяць у Латвіі. Кубінскі ром і кава ў абмен на тэхніку. Пра гатовасць Беларусі пашырыць пералік тавараў у межах схемы абмену з Кубай апавёў прэм'ер-міністр Роман Галоўченко на сустрэчы з кубінскім калегам Мануэлем Мореро Крусом. Помимо фармацевтики нас интересуют поставки рома, какао-бобов, кофе, пюре из фруктов. Со своей стороны готовы продолжать поставки на Кубу сухого молока, машиностроительной продукции, запасных частей. Тавараабменная схема паміж Беларусю і Кубай дзеяць 10 гадоў. Згодна з ёй астраўная дзяржава пастаўляе лекавыя сродкі, а з нашай краіны на тую ж суму на востраў ідзе сельскагаспадарчая і аўтамабільная тэхніка. У пачатку гэтага года дзеянне механізму падоўжылі на 2 гады. Суму паставак вызначылі на 6 мільёнаў 800 тысяч долараў. У МЗС Украіны папярэдзілі афіцыйны Менск пра магчымыя санкцыі за супрацу з акупаваным Крымам. У Кіеве разглядаюць гэта як замах на тэрытарыяльную цэласнасць і суверэнітэт Украіны. На думку першага намесніка міністра замежных справаў Украіны Андрэя Сыбігі, дамовы з акупаванымі тэрыторыямі Украіны – гэта спроба Расіі легітымізаваць акупацыю. У краіне вядома пра 7 дамоваў, падпісаных паміж беларускімі гарадамі і рэгіёнамі з акупацыйнымі ўладамі Крыму. Апошнюю з іх заключылі ў чэрвені паміж Віцебскай вобласцю ды акупацыйнымі ўладамі Сімферопалю і Феадосіі. Таксама быў узгоднены пратакол аб стварэнні свабоднай эканамічнай зоны Віцебск-Крым. Менскі ж гарсавет і выканкам падпісалі пагадненне аб супрацы з акупацыйнымі ўладамі Севастопалю. Паводле украінскага МЗС, усе асобы, якія маюць дачыненне да падпісання адпаведных дакументаў, панясуць прававую адказнасць і могуць быць залучаныя ў санкцыйныя спісы. Дрон камікадзе «Шахед», які напярэдадні заляцеў у Беларусь, разбіўся ў Кастрычніцкім раёне Гомельскай вобласці. Пра гэта паведамляе беларускі гаюн. Дрон упаў за 55 кіламетраў ад Бабруйску паміж Парычамі і Любанню. Паводле маніторынгавай групы падчас падзення дрон выбухнуў. Учора праз інцыдэнт з пралётам «Шахеда» здымалі беларускую авіяцыю. Знішчальнік Су-30 і верталёт Мі-24. За апошні тыдзень гэта ўжо 4-ты беспілотнік, які ўвайшоў у паветраную прастору нашай краіны. Вядома, што «Шахеды» ёсць на ўзбраенні Расіі. Беларусы сталі пакідаць больш грошай у крамах. За першую палову года ў параўнанні з аналагічным перыядам летась штодзённыя выдаткі выраслі больш як на 14%. За гэты час рэальныя даходы насельніцтва выраслі толькі на 10%. Паводле эканамістаў, павелічэнне намінальных заробкаў і крэдытаванне па ніжэйшых за інфляцыю стаўках і правакуюць рост выдаткаў. Асноўная ж прычына – рост коштаў у крамах. У Бабруйску падчас планавага правярання ў крамах арганізацыі «Прадукт Апт Грант» выявілі больш за 70 відаў прадуктаў, што неслі пагрозу жыццю і здароўю пакупнікоў. На паліцах крамаў знайшлі ўжо двойчы пратэрмінаваныя мясныя паўфабрыкаты. Пратэрмінаванне кансерваў з загародніны набліжалася да 2-гадовага. Цукерак і жавальнай гумкі склала больш за 1,5 года, алею больш за 9 месяцаў. У выніку 2 крамы «Прадукт Апт Грант» зачыніліся на 2 тыдні.
У Берасці за так званае спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці судзяць знанага беларускага трэнера па настольным тэнісе Юрыя Лагадзюка. Ён адзіны суддзя міжнароднай катэгорыі ў Брасельскай вобласці ў гэтай спартовай дысцыпліне. Мужчыну пагражае да 6 гадоў калоніі. Раней Юрый Лагадзюк быў чальцом праўлення Беларускай федэрацыі настольнага тэнісу. Таксама шмат гадоў займаўся рэабілітацыяй асобаў з інваліднасцю праз настольны тэніс. Ягоныя выхаванцы нярэдка перамагалі на чэмпіянатах у Беларусі і свеце. Белтэлерадыёкампанія не будзе трансляваць алімпійскіх гульняў у Парыжы. Гэта вынікае з тэлевізійнай праграмы спартовага каналу «Беларусь-5». Міжнародны алімпійскі камітэт дапусціў да сёлетніх гульняў 16 беларускіх спартоўцаў. Гэта на 89 меней, чым на летняй алімпіядзе ў Токіа ў 2021. Гэтак сёлетняя колькасць удзельнікаў самая нізкая за апошнія 30 гадоў. Акрамя таго, дапушчаныя спартоўцы выступяць у нейтральным статусе без сімволікі рэжыму Лукашэнкі. Ва ўкраіне больш не будуць пераводзіць гадзіннікаў на летні час. Адпаведны закон прыняла Вярхоўная Рада. Гэтак у кастрычніку украінцы апошні раз перавядуць стрэлкі на гадзіну назад, каб вярнуцца на зімовы час. Рашэнне паводле парламентароў прынялі ў сувязі з негатыўнымі наступствамі пераводу гадзіннікаў на здароўе грамадзянаў. Розніца ў часе паміж Беларусю і Украінай, якая ўзімку складала гадзіну, а ўлетку знікала, цяпер застанецца сталаю. Нашая краіна ад пераводу гадзіннікаў адмовілася ў 2011 годзе, аднак жыве Беларусь паводле летняга часу, які супадае з маскоўскім. У большасці краінаў Еўразвязу, у тым ліку ў Польшчы і краінах Балтыі, працягваюць пераводзіць гадзіннікі двойчы на год. У 2019-м Еўрапарламент падтрымаў пастанову адмяніць летні час з 2021 года, аднак пакуль ідэя не ажыццявілася. Байден гатовы адмовіцца ад удзелу ў прэзідэнцкіх выбарах, але толькі пры адной умове. Калі дактары палічаць, што стан здароўя не дазволіць яму выконваць абавязкаў на пасадзе прэзідэнта. Адначасова Джо Байден падкрэсліў, век можа быць і ягонаю перавагаю, бо з узростам прыходзіць мудрасць. Палітык таксама выказаў імкненне зрабіць яшчэ шмат для Злучаных Штатаў Амерыкі. Цяперашняму амерыканскаму прэзідэнту 81 год. У выбарчым для ЗША месяцы лістападзе яму споўніцца 82. Ахову Дональда Трампа ўзмацнілі за некалькі тыдняў да суботняга замаху. Прычынаю сталіся атрыманыя ўладамі ЗША выведныя звесткі пра планы Ірану забіць Трампа. Пра гэта павялі крыніцы тэлеканалу CNN. Іран зняпраўдзіў абвінавачанні. Паводле CNN, Іран неаднаразова абяцаў адпомсціць за забойства вайскоўцамі ЗША камандуючага корпусам вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі Касема Салеймані. Яго забілі ў студзені 2020 года падчас прэзідэнцтва Трампа. Між тым, на гэты момант няма доказаў, што забіты стралок Мэтью Крукс быў звязаны з магчымымі планамі іранскай помсты. Вальс бронетранспарцёраў пад паланэз Агінскага. Гэтак улады горадні павіншавалі гараджанаў з 80-ю гадавінаю вызвалення ад нацыстаў. 6 баявых машынаў з чырвона-зялёнымі сцягамі каталіся па цэнтральнай плошчы. Экіпажы спрабавалі кіраваць гарматамі ў такт паланэзу. Гледачы назіралі за эпічнаю дзеяй за спецыяльнай агароджай. Без каментара. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю каментаваць і ставіць упадабанні, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы заўтра.